Абавязковыя абцасы на сустрэчу з Качанавай, прэзідэнтка ў красоўках, эвалюцыя іміджу Ціханаўскай, капелюш Меланії Трамп на інаўгурацыі. З вами Ганна Соус і праект «Свабоды не толькі жанчыны». Сёння пагаворым пра стыль розных жанчын у палітыцы і ва ўладзе. Гэта не пра моду, а пра ролі і каштоўнасці. Калі на сайт Белага дому выставілі фота першай ледзі Меланії Трамп, першыя ж каментатары адразу ўспомнілі серыял «Картачны домік» у кантэксце вырашальнай ролі першай ледзі, якую выконвала Робін Райт. Такі выбар вобразу на другім тэрміне першай ледзі для Меланіі не выпадковы. Яна гэта прадэманстравала ўжо на інаўгурацыі 47-га прэзідэнта ЗША. Строгі чорна-белы вобраз, паліто, пальчаткі і чорна-белы капелюш. Вобраз разышоўся на мемы, праз тое, што гэта стварала дыстанцыю паміж Меланіяй і іншымі, у тым ліку яе мужам. Нават складана было яе пацалаваць і стаць да яе бліжэй, чым яна таго хацела. Расійскамоўныя каментатары параўноўвалі галоўны ўбор Меланіі з капелюшом старой Шапакляк. Амерыканскія назіральнікі разважалі пра сімвалізм капелюша, прыкмету кансерватызму ці адзіноты. А цяпер пра тое, як выглядаюць і што ўвасабляюць жанчыны ў дэмакратычных сілах. Найперш лідарка Святлана Ціханаўская, у якой за даволі кароткі час адбылася выразная эвалюцыя вобразу. Ад хатняй гаспадыні, калі яе ўпершыню пабачылі ў ЦВК, да класічнага палітыка, што на роўных сустракаецца з сусветнымі лідарамі і лідаркамі. Наша экспертка, гендерная даследчыца і сацыялагіня Алена Агарэлышева. Яна працавала пэўны час дызайнеркай адзення, а цяпер дапамагае ў стварэнні іміджу і фармаванні гардэробу. Агарэлышева апісвае 3 стадыі вобразу Ціханаўскай. Першая – гэта жонка Сяргея Ціханаўскага, якая замяніла яго выбарчай кампаніі. Жанчыну, якая так апранаецца, мы можам сустрэць у любым беларускім горадзе, у любой беларускай вёсцы. Это не добра і не дрэнна, гэта вельмі стандартны вобраз, як апранаюцца беларускія жанчыны. Другая стадыя – Ціханаўская як флягман рэвалюцыі падчас перадвыбарчых мітынгаў. І трэцяя – Ціханаўская палітык, з якой на роўных сустракаюцца сусветныя лідары і лідаркі. Я ведаю, што яна працуе са стылісткай, то бок ёсць пэўныя людзі, якія ёй дапамагаюць тым, як яна мусіць апранацца. Гэта дарэчныя вобразы, то бок яна не выдзяляецца тым, што яна выглядае вельмі выразна, дрэнна, у нейкія рэчы дрэннай якасці, і пры гэтым яна не выглядае звыш шыкоўна. На неафіцыйных сустрэчах Ціханаўская удала спалучае класічныя гарнітуры і красоўкі. Экспертка Агарэлышева падкрэслівае, што ўвогуле все палітыкі з дэмакратычных сілаў выглядаюць дарэчна. Не стыдна за краіну. Вялікая розніца паміж дэмакратычнымі сіламі і лукашэнкаўскай гісторыі, тому што як лукашэнкаўская гісторыя часам бывае, што нібыта яны свае піджакі просто дастаюць з нейкіх кофраў з нафталінам. А мы пераходзім да аналізу іміджу жанчын, рэжыму жанчын ва ўладзе, тых, якія абслугоўваюць уладу, і тут спектр вельмі шырокі. Пра начосы, гэта абавязковыя абцасы, тым больш сталага веку жанчына, тым ярчэйшы мусіць быць чамусьці макіяж. Гэта таксама афіцыйныя касцюмы, але яны хіба што нібыта створаныя па лекалах яшчэ савецкіх з рознымі, напрыклад, вытачкі былі вельмі выразныя, каб усё сядзела па фігуры. Паводле эксперткі, як шараговыя прадстаўніцы Беларусі ці Саюзу беларускіх жанчын, так і старшыня Савету Рэспублікі Наталя Качанава аддаюць перавагу касцюмам па фігуры ў стылі, які яна называе легпрам. Зразумела, што у Наталі Качанавай, таксама як у Ярмошынай, нашмат больш фінансавых магчымасцяў, чым у шараговай прадстаўніцы Белай Русі, дзе-небудзь з рэгіянальнага горада ці з рэгіянальнай вёскі. Калі Качанава хіба што, напэўна, ходзяць у ателье і ёй шыюць па фігуры гэтыя ўсе касцюмчыкі, і мы можам бачыць, што з кропкі погляду таго, як ён на ёй сядзіць, ён можа на ёй сядаць проста ідэальна, таму што ўсё выверана пад яе меркі. Паводле Агарэлышевай, гэта стылістыка 15-гадовай даўніны, таму што такая ступень прылягання да фігуры ўжо не вельмі актуальная. Жаночыя дзелавыя касцюмы цяпер больш свабодныя, жанчыны-палітыкі часцей надзяваюць нагавіцы. Але гэта складана ўявіць, калі мы гаворым пра рэжымных палітыкаў, перакананая экспертка.
Яшчэ больш складаны ўвід сучаснага заходняга палітыка ў натуральным футры. Тады як Наталья Качанова прыязджае на Менскі трактарны завод у паліто са скандынаўскай норкі да пятаў і расказвае завадчанам пра сацыяльную справядлівасць. Па ўсім свеце ўжо футр гэта Мувітон, усе крупныя маркі не могуць проста для свайго іміджа. Гэта проста сшыць зараз штосьці з натуральнага футра. Гэта неверагодная рызыка і вельмі адаб'ецца на рэпутацыі. Свае ўяўленні пра тое, як мусяць выглядаць жанчыны, Наталья Качанова ці яе атачэнне навязваюць і іншым. Паводле розных крыніцаў вядома, што калі Качанова наведвае розныя дзяржаўныя установы, напярэдадні калектывы перадаюць пэўныя патрабаванні дрэс-коду. Адно з якіх все жанчыны, якія будуць сустракацца з Качанавай, павінны адзець абутак з абцасамі. З кагорты жанчын пры Лукашэнку выразна вылучаецца Наталья Пяткевіч, цяперашняя намесніца кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта. Пяткевіч ужо займала пасаду намесніцы і першай намесніцы кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта з 2004 па 2010 год. Апошнія гады яна жыла ў ЗША. Паводле Агарэлышавай, Пяткевіч найбольш мадэрновая ў параўнанні з жанчынамі, якія ў футры. Што можа сказаць пра асобу адзення? Вось пра яе асобу можна сказаць, што яна вельмі разумная жанчына. Мне персанальна яна можа падабацца і не падабацца, але калі мы ацэньваем проста знешні выгляд, яна вельмі разумная жанчына і яна разумее сітуацыю, у якой знаходзіцца. І вось менавіта тое, што адзенне мусіць быць дарэчы, вось у яе гэта было дакладна дарэчы, вельмі якасна рэчы, да якіх патрэбна прыглядацца, каб зразумець, наколькі прадуманы гэты вобраз, таму што ён такі нібыта з двайным дном. З першага погляду можа падасца і легпром, а з другога погляду высвятляецца, што гэта Лора П'яна. Маладзейшая генерацыя пры ўладзе, жанчыны рэжыму, якія прыйшлі нібы з мадэльных агенцтваў і зрабілі кар'еру, дзякуючы ў тым ліку працы ў службе пратаколу. У гэтую катэгорыю не зусім трапляе прэсавая сакратарка Александра Лукашэнкі Наталья Эйсмонт. І вось яна дзесьці пасярэдзіне, таму што там з аднаго боку яна яшчэ не ва ўзросце і там можа і не хоча выглядаць як вось гэтая жанчына, як чалавек у футляры ў гэтым касцюме, але пры гэтым ёй там яна не мадэль дакладна, і ў яе быў такі сярэдні, ну то бок такі яна магла сабе дазволіць вось якраз не заўсёды быць 24/7 у дзелавым вобразе, але і вось гэтыя спартовыя касцюмы у тым ліку. Наталья Эйсмонт калісьці сказала, што жанчына ў палітыцы павінна хадзіць на абцасах. У сучаснай палітыцы гэта ўжо састарэлая формула, што часта дэманструюць розныя сусветныя лідаркі, выбіраючы ў пэўных сітуацыях зручнае адзенне і абутак. Давайте паглядзім, як мяняецца імідж сусветных лідарак. Малдоўская прэзідэнтка Майя Санду, першая жанчына на гэтай пасадзе ў краіне, праеўрапейская лідарка, якая ўдала спалучае дзелавы касцюм і белыя красоўкі. Свет уважліва сачыў і за пратэстамі ў Грузіі, пятай прэзідэнткай гэтай краіны Саламе Зурабішвілі, якая ўдала спалучае дзелавы стыль і нацыянальны каларыт. У адрозненні, напрыклад, ад Майі Санду, яна дазваляе сабе больш упрыгожванняў, часам вельмі яркія упрыгожванняў, але гэта, хіба што для мяне гэта вельмі пра Грузію, тому што Грузія гэта краіна, якая знакамітая сваімі вельмі яркімі краскамі і проста неверагоднымі упрыгожаннямі. Святлана Ціхановская, Наталья Качанова, Майя Санду, Меланія Трамп. Справа не толькі ў адзенні, вобраз якіх жанчын у палітыцы вам падабаецца ці не. Напішыце ў каментарах пад гэтым відэо.